Девятого тура вручается Дмитрию Лебедеву. Дмитрий Лебедев стал найлепшим гульцом 9-го тура по вызначению Ассоциации Белорусской Федерации футбола. Нехай не ягоныя мячы не выступал. Поглядим за этой атакой Крумкачова. Передача у центра, у штрафную пляцовку Андрея Альшаніка. Але Дмитрий Лебедев до мяча и Сергей Ленько. Викторович, оборона, Викторович! Небезпечный удар, але добре бачив Артем Воронцов. Разрывы у вас большие, Сир! Анжей уже. Яцкевич бежит или мало перспективная ситуация. Хотя не, Яцкевич зашепляется за мяч. Передача на Лебедева. Дмитрий пробивая. 19 год. Лимитчик. Треба, згодно з рішенням Федерації футболу, випускати на поле молодих футболістів. Слухайте, ну як пошанцевала зараз Меркарп. Був з м'ячом 11 номер. Ну, ось добре, треба виходити, треба пресингувати, треба відсовувати суперників. Михайло Колядко зараз прийняв м'яч на себе. Добровольський капітан команди. Ліда, знову дають пенальті. На жаль, пенальті. Валера Фомічова сподівання, що він угадає, бо навряд чи, напевно, Сінкевич проб'є мимо створа. На жаль. Валера Фомічова сподівання, що він угадає, бо навряд чи, напевно, Сінкевич проб'є мимо створа. За пенальти. На жаль, Сінкевич гэты мяч зреалізаваў спокойно, а Фомічов не угадал, у які бок проб'е футболист с польским прозвищем. Яцкевич. Помогать! Здорово, Александр. Проходит передача у центр. Ну, там рукой, может, сгулял футболист Лиды. Арбитр. Один. Молодец, Пашка! Ну, бачите, що робить Слесарев. Ну і чому побач біжить? Чому побач біжить з ним Расоль? Хоча пару таких небезпечних атак, каб захвалювалися лідські футболісти, бо вони занадто вольно себе відчувають тут на полі. Добре, що хоч кутні. Матчу. Ну, то, что нема на весе, хтось высоко скокнул, то было бы, конечно, больше корысти. Удар! Удар! Треба покарати Ліду за гэта все больш частые парушэнне правілаў і пашкоджанне футболістам. Крумкачов, Яцкевич. Хто там може допомогти у центрі? Передача добрая на Воронцова. Ну это что? І хто хутчэй скокне пасля удару у штрафную? Валер Фомічов вышэй за іншых. Руками забирая мяч Лебедев и Яцкевич. Если удастся им что-то организовать, Лебедев вмешается в центр. Пробьение, отдае направо. Ну, крыху. Його. Ну, глядите, ну что дают Крумкачу робить? Ну что дают робить? Да пробей, бля!
Хорош, Анжи, хорош! Удаецца не заўсёды далёка. Лебедзеў ізноў не на свайго футбаліста. Падаючы кутні, на кагосьці са сваіх згулялі футбалістаў. Што ў мінулы матч крумкачы правялі ў Воршы, там, конечно, кампанія спецмедыа зрабіла цудоўныя відэа з квадракоптера зверху. Лебедзеў прабівае абыяк. Трымалася, дайшло до штрафнога удара. Бачыце, як вяжуць. За парушэнне правілаў супраць Уладзіміра Карпа. Ён... Пенальці! Пенальці! Дмитрий Лебедев и Микита Паценко. Гол! У каментарах, что, на жаль, не вся информация проходит, бо знову ж я казав, динамік тут навпрост над нами на кожний момент. Павел Гришишко отримав пошкодження. Суперники не припиняють гульню. Добре. Напереді на Вострині. Зараз Казаков справа. Ну, Альшанік бракує. Але застається м'яч у Крумкачова. Колядка левым флангом у штрафную не выходит. Навешивает передача. Кирилл, оборону, Кирилл! Ось так треба гуляць, на апереджанні, не чакаць суперніка, не бегчы разам з ім, а забраць мяч і хутчэй бегчы наперад. Хто у нас можа быць хуткім такім? Лебедзеў аддае на Колядку, Михаил Колядка, ну хутчэй, каманда вяртаецца, Ліда вяртаецца, спяшаецца ў штрафную пляцоўку, вошоў Колядка, аддаў невядома каму, просто прабіў у ноль. На левый фланг Михаил Колядка ў цэнтры. Яцкевичу мяч не дали узять, удар по браме, зараз прострел не пошел. Колядка достае гэты мяч, и он застаецца. И давайте бить, ближе, только ближе трэба. Бай так само. Ну, мы ведаем, кто у Крумкачова найлепшы. Это Дмитрий Лебедев. 7 проведенных мячоў и 1 асістэнцкая перадача. Сегодня Дмитрий Лебедев вызначыўся 2 галамі. Замену рыхтуюць у Крумкачах, у штабе Крумкачоў. Сенкевич падае. Вось зараз побегла Ліда. Колькі дадае арбітр? 3 хвіліны дадае Сергей Стецурин до основного часу матчу додадено як мінімум 3 хвилини. Ай-яй-яй, добра, што мяч не зрэзаўся. Высокія футбалісты ў Ліды. Трэба быць больш пільнымі, больш уважлівымі. Выбівае Фомічоў мяч. Удар. Ай-яй-яй, уважліва. Пенальці. Вот такие неконкретные пенальти. И провели 4 мячи, то Смотри внимательно, алло, добре! настрою нема. Володарем НПК Крумкачи забил номер 17 Роман Слесарев. Эй, блядь! 4-4!
Ну, как это умоўна. Будем лічыць, што выязныя матчы ў Крумкачоў сёлета атрымліваюцца